Зачытаўся, выбачаюся. Усім прывітанне яшчэ раз. З вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, як мы вам і абяцалі, працягваем мы нашы эфіры з госцікам, які не так даўно быў у нас, колькі там, можа быць, больш за месяц троху часу прайшло. Пісьменнік, галоўны рэдактар Літрадыё, адзін з заснавальнікаў выдавецтва «Мяне нема», Павел Антипов. Прывітанне, Павел. Прывітанне. Ось, я узгадаў нашу папярэднюю сустрэчу. Дарэчы, тут у анонсе на сайце Еўрарадыё ёсць наўпроставая спасылачка на наш папярэдні эфір. Мы разважалі ўвогуле пра выдавецтва «Мяне нема» і пра тое, якія кнігі выдае гэта выдавецтва. І у тым ліку мы казалі пра кнігу аўтарства Павла Антипова. Бачыце, супадзенне якое. Адзін з заснавальнікаў выдавецтва выдаў у гэтым выдавецтве сваю кнігу. Так вось, кніга называлася «Куды-небудзь прыязджаць, што-небудзь рабіць і з'язджаць». Адзіная розніца ў тым, што я тады таксама вось так дэманстраваў кнігу. Мы так горда расказвалі з Паўлам пра тое, якая прыўкрасная кніга рыхтуецца ў выдавецтве, але быў адзін нюанс. Які? Кнігі не было. Не, кніга была. Але не тая. Паць, вот такой самай вокладкай хавалася кніга Тацяны Заміроўскай. Да, было такое. Такі вось падман. Бо па таўшчыні яны аднолькавыя. Ага, па таўшчыні. Карацей кажучы, скарыстаўшыся Заміроўскай, Антипов ужо і рэкламаваў сваю кнігу. Але на сёння кніга ўжо сапраўды ёсць. Вот можна раскрыць, і бачыце, там я не раскрываў кнігу, таму што калі б раскрыць, было б бачна зусім іншая назва і аўтарства іншае. А тут ужо ўсё ёсць, ўсё як мае быць. Пару слоў пра гэтую кнігу. Вот як ты б сам яе апісаў? Як бы я апісаў гэтую кнігу? Ну, гэта даволі, да, цікавае пытанне. Ну, па-першае, самае першае, што я кажу пра гэтую кнігу... Ну, вот я пакупнік. Я прыйшоў да цябе, ты стаіш на выставе, я ў цябе пытаюся, чаму я мушу купіць гэтую кнігу? Ну, давай вот сваю. Як рабілі недавно на Страцоўскім фэсце, калі прадавалі нашыя кніжкі Максім Жбанкоў і Даша Сітнікаў, яны казалі, а вы просто разгарніце на любой старонцы і пачытайце, што, ну, і пабачыце, што вам гэтая кніга патрэбная. Ну, вось гэта такое просты адказ такі. Вось, але, у прынцыпе, гэтая кніга пра як я сабе уяўляю, гэта кніга пра часы, якія былі з 2006 прыкладна па 2013, гэта той перыяд, які ў прынцыпе ў нашай літаратуры, мне падаецца, так не вельмі добра апісаны. Вось, і ён у гэты перыяд нібыта нічога так не адбывалася, хаця, канешне, штосьці адбывалася, але быстра забывалася тое, што там адбывалася. Вось, і ну вось пра гэтыя часы, пра гэтыя перамяшчэнні, якія ўсё яшчэ былі магчымыя, пра там, напрыклад, Крым, напрыклад, Москва, Калінінград, Варшава, Парыж, там, ну, зараз Парыж увогуле для нас гэта не дзіва, для некаторых з нас, да, не ўсе зараз могуць у Парыж паехаць, а некаторыя, якія апынуліся тут, яны, ім ужо значна прасцей паехаць у Парыж, чым у Коктебель. Вось. Такім чынам, я вось чытаю адну з рэцэнзій, прачытаў на гэтую кнігу, і сярод іншага. Аўтар у сваёй з'едлівай манеры падрабязна расказвае пра рэальных людзей, культурныя ініцыятывы і СМІ. Калі расказваць у з'едлівай манеры пра рэальных людзей, то можна нарвацца на тое, што гэтыя рэальныя людзі такому з'едліваму выкрывальшчыку ці апублічвацелю іх, можа быць, нейкага прыватнага жыцця захочуць настучаць у карак. Мне падаецца, што вось гэтае слово з'едлівая і з'едлівая манера, яна неяк перайшла па наследству гэтай кніжкі ад маёй папярэдняй кніжкі, якая называлася «Кароткая гісторыя прэміі Г», дзе я там, ну, трошкі з'едліва, напэўна, распавядаў, як мы рабілі прэмію Гідройца. Вось, у гэтай кніжцы, насамрэч, нічога такога з'едлівага, на мой
мой погляд, няма. Яна вельмі такая делікатная, мне падаецца, да сваіх герояў. Так, там людзі пад сваімі сапраўднымі імёнамі існуюць, але ўсё ж такі я называю гэта літаратурай, таму што бо гэтыя героі, яны так, гэта рэальны матэрыял, але ён праз мяне прайшоў, пераламіўся неяк, перарабіўся, і ад герояў засталіся імёны, прозвішчы і маё нейкае ўяўленне пра гэтых герояў. А тое, што яны робяць, таксама неяк пераламілася ў мяне, і вось такая кніжка атрымалася. То бок гэта не тое, што я вось расказваю, там мы тут са Змітром сядзім, размаўляем, там вось просто дакументалістыку нейкую пішу. Гэта ўсё ж такі мастацкая кніжка. Мастацкая кніжка, але што стала нагодай? Вот гэта гісторыя сапраўды пра тое, што знайшоў стары кнопачны телефон, а там вот нейкія смс-кі, і пайшло-паехала. Вот гэта рэальна, ці это ўсё ж такі мастацкі падыход? Гісторыя, пачатак гэтай гісторыі рэальны. Вось гэты телефон тут на закладцы можна пабачыць. Телефон я сапраўды знайшоў. Сапраўды гэта быў мой телефон. Я яго даў свайму галоўнаму герою, якога завуць так, як і мяне. Вось. І смс-кі гэтыя сапраўды былі, але не ўсе. Некаторыя смс-кі прыйшлося прыдумаць, каб кніжка склалася ў такую добрую кампазіцыю. Таму тут я б не стаў так давяраць гэтаму аўтару, што тут усё праўда ў гэтай кніжцы. Вось сапраўды, ведаеце, гэта другая ўжо кніга, можа іх, конечно, і больш, я не бяруся сцвярджаць, але прынамсі другая, якую я трымаю ў руках, дзе ўзгадваецца жыццё Еўрарадыё і прыватнае жыццё супрацоўнікаў пэўных Еўрарадыё. І, да прыкладу, я тут как бы чытаю пра тое, як аўтар нібыта жыў у кватэры с іншымі супрацоўнікамі Еўрарадыё. По утрам Панимон стучит бритвой по раковине, чистит лезвие от щетины. Вечером Волошин, сходив на бокс, сидит на кухне с пакетом замороженных овощей у лица. До этого жаловался, что слабенькие эти польские боксеры. Любвеобильная коллега приводит очередного чувака, и всю ночь слышатся стоны из гостиной. Мы доўга спрабавалі вызначыць, што гэта за любвеабільная калега, і ніхто не змог такога прыгадаць, ці не прызнаўся, прынамсі, у такім. Прыдуманае, ці гэтаму аўтару не варта давяраць? Вось гэта ўсё на адкуп чытача ідзе. Што ён там думае, то і ёсць. Не хочется тебе со мной бойку тут устроить пасля гэтага фрагмента ці? Вот, дарэчы, таксама я калі чытаў ужо ўзгаданую рэцэнзію, то там как бы так вельмі так у першыя ж сказы вынесены словы пра тое, што гэтая кніга і тое, што ў ёй напісана, яна выкліча скрыгат у медыйных і багемных колаў. Я так как бы доўга прыглядаваўся, прыслухоўваўся да медыйных і багемных колаў, пакуль скрыгату не пачуў. Ці можа у нас іншыя колы нейкія, ці скрыгат для мяне как бы нечутны, а ён ёсць. Вось таксама, мне падаецца, гэта ў спадчыну ад прэміі Г засталося. Шосьці шмат мы пра гэтую прэмію кажам, бо тады быў нейкі скрыгат, але тады кніжку не прачыталі. Быў адзін скрыгат. А тут зараз скрыгату нібыта не так і шмат, і ўвогуле, напэўна, няма. Але я спадзяюся, што гэтую кніжку, можа, больш прачытаюць. Я адчуваю, што яе больш чытаюць. Можа, прачытаюць гэтую, і тады вернуцца да прэміі Г, прачытаюць і пабачаць, што там таксама нічога такога скрыгоча чага не было. Глядзі, прэмія Г, апошняя кніга пана А, нон-фікшн і ўсе гэтыя справы, прыкмета вторычнасці, не? Вторычнасці ў сэнсе... У сэнсе падыхода, літаратуршчыны, это ўсё і астатняй. Спрабуюць... Так, я зараз спрабую как бы накінуць, выклікаць скрыгат у аўтара.
каб ён тут вот зараз шукаў якую-нибудь палку, каб пабіць мяне, можа быть, і не толькі ж Франыку Вячорку там біць яго дзе-нибудь там злавіўшы. І вот жаданне і назва той кнігі, не гэтай. І зараз вось такія падыходы падачы матэрыяла, такое адчуванне, што спробы за кошт іншых людзей займець нейкую там папулярнасць, там вот как бы так бы не купілі, а паколькі там і Хаданович табе, і Вячорка там, і хто там яшчэ, і Марыка Мартысевич, і Еўрарадыё ўзгадваецца. Ну слухай, гэта ты ўсіх гэтых людзей ведаеш, і таму ты думаеш, што гэта за кошт гэтага эту кніжку могуць прачытаць. Ой, слухай, столькі персанажаў дакладна хто-нибудь ведае. Калі не, як там некаторыя кажуць, та сама доктара зло Франыка Вячорку, то абавязкова хто-нибудь ведае Хадановича. Калі не Хадановича, то пра Шеремета, пра які там таксама ўзгадваецца, ці там іншыя асобы. Карацей, я недавно водгук чытаў на гэтую кніжку, у якім было напісана, што у прынцыпе там столькі прозвішчаў, я нікога не ведаю, але яны такія вясёлыя, што раю пачытаць гэтую кніжку. То бок, я у прынцыпе спадзяюся, што гэтую кніжку будзе цікава чытаць не толькі тым, хто ведае таго, хто гэтай кніжкі ёсць, але і шмат каму яшчэ. Тут я, у прыклад, заўсёды прыводжу такога пісьменніка Кнаусгара з Норвегії, які таксама апісаў усё, не таксама, які апісаў сваё жыццё ў гэтым вось жанре аўтафікшану, які мы называем постфікшанам, добра. І вось ён апісаў сваю... То журналістам працаваў, ведае, як падаць правільна матэрыял. Слухай, але ўсё ж таки аўтафікшн, то есть тыя падзеі, якія ты асабіста перажыў, гэта ў пэўным сэнсе, нейкія мемуары. Ці не зарана да такого пераходзіць да мемуаршчыны? Гэта не зусім мемуар. Карацей, гэта метад. І гэта я насамрэч не вельмі люблю слова аўтафікшн, таму мы узялі на шчыт сабе постфікшн. Слухай, як не назаві, але падыход то ў прынцыпе... Падыход, так. Але ж слова аўтафікшн паявілася не так даўно, а літаратура гэтая, ў прынцыпе, даўным-даўно была. Напрыклад, ты ж гэтая споведь Жан-Жака Руссо, ці там, шмат такіх кніжак, там Зошчынкі, шмат чаго такога аўтафікцыянальнага, але так назвы такого жанру не было. І ў прынцыпе я падзяляю пісьменнікаў, як умоўна так можна падзяліць пісьменнікаў на тых, хто в прынцыпе са свайго жыцця выдумляе штосьці такое, што да яго жыцця ўвогуле не падобнае, бо кожная кніжка гэта ўсё роўна напісана на вопыце аўтара, і ён пра яго піша, пра сябе просто неяк так перапрацаваўшы. Вось. Ці ёсць вось другія аўтары, да якіх я сябе адношу, гэта тыя, якія неяк так блізка да рэальнасці пішуць, яны працуюць з рэальнасцю, але таксама мы ж гэтую рэальнасць вельмі перапрацоўваем. Мы бяром тых персанажаў, а не іншых, тыя падзеі, а не іншыя, і каб стварыць гэты мастацкі сусвет, то тут трэба таксама добра папрацаваць. Вось. І таму я б так не сказаў, што гэта вельмі важна, што гэта на рэальных падзеях, ці гэта дакладна не мемуары. Мемуары гэта іншы жанр. Мемуары гэта вось дакладна я там у такім-то годзе там-то працаваў, са мной працаваў такі-то журналіст, імя, прозвішча, там дата раждзення і ўсё такое. Гэта ў прынцыпе толькі розніца можа быць у тэхнічным падыходзе да падачы матэрыяла, але так ты ж закранаеш падзеі, якімі ты быў удзельнікам, там падзеі 6-го года, ці там іншых, там ты расказваеш пра тое, што еў на сняданак Франак Вячорка. Це ж таксама а я сядзеў побач і мне не было чаго есці. Да прыкладу, это ж таксама мемуаршчына. Але я разумею, як таксама чалавек, які працаваў у журналістыцы, вообще журналісты досыць цынічныя людзі, і поэтому па вачах бачу, што ты-то ввогуле цынік пражжоны, але тым не менш, наколькі этычна інтымныя моманты, пра якія мы там кажам, якія там кажуць, вы там інтымныя моманты з жыцця вядомых людзей дазнаецеся з гэтай кнігі, іх апублічваць?
Ну слухай, ну інтымных там момантаў няма, мне падаецца. Ну Как же нема, я только что цытаваў про любвеабільную калегу. Ну а што гэта за калега? Ці была яна ўвогуле? Ці было такое ў нас? Ну не тут неяк так яно неяк так мерцаючы. Вось, так што гэта такая мастацкасць своеасаблівая. А інтымныя моманты, конечно, ну напэўна нельга, калі гэта ну зрэдку такое паўстае перада мной такая нейкая штука, што у прынцыпе тут інтымнасці зашмат, але патрэбна гэта пакінуць, бо мастацкасць ад гэтага выйграе. Вось. Але я вельмі стараюся вельмі так далікатна абыходзіцца са сваімі персанажамі, бо гэта рэальныя ж людзі. Ну. Але боится, асабліва Волошина, который ўсё ж таки боксом займаўся. Ну так. Але ці не было такой думкі перад публікацыяй, скажем так, ну одна справа там сеў, выдатная ідэя, напісаў, усё там больш пайшло, лягло так добра на паперу, потым а можа мне троху так, ну как бы не тое што узгадніць, але папярэдзіць герояў маёй кнігі, що там вот будуць яны, будуць пэўныя моманты. Это ведаеш, як зараз я тут пачуў прэтэнзіі, што стрымінгавая платформа Беларусь Tomorrow ці просіць яна дазволу у іншых, скажем, тых, хто выпрадукоўвае прадукт, каб браць іх праграмы да сябе на стрымінгуную платформу. Безумоўна, без дазволу, калі і бярэш што, так можа быць якія-небудзь такія парталы, якія просто варуюць. У сур'ёзных людзей, у сур'ёзных платформ і літаратараў усё, мне здаецца, павінна быць па дамоўленасці і ўзгадненні. Ну шчыра кажучы, я насамрэч не тое, што я ўзгадняю, бо гэта мастацкі тэкст, і ў прынцыпе я так лічу, што мастак не павінен нічога ўзгадняць, ну калі ён мастак, калі ён думае, што ён мастак. Вось. І ну яно потым будзе зразумела, добра гэта ці не добра. Вось. І але насамрэч я шмат каму паказваў гэтую кніжку, шмат каму з тых, хто ў ёй узгадваецца, паказваў, і каб яны паглядзелі. Ну, бо все ж таки ёсць такое неспакой, што мала ли што, можа штосьці там перагнуў палку. Але ў прынцыпе ну адзін з іх, яму было гэта не даспадобы з герояў, не скажу каму. Вось. Апярэдзіў, да? Да, і але ну але пакінуў. Але я пакінуў, да, выбачаюся. Я пакінуў, бо гэта вельмі добрая глава гэтай кніжкі. Якую главу асабліва пачытаць? А там усе добрыя, ў прынцыпе. Не, ну усе добрыя, но на якую асаблівую увагу звярнуць? На ўсе. Не прызнаецца. Добра, звернем увагу, але Паша, ўсё ж таки, як слушна заўважылі ў рэцэнзіі, якую я тут цытаваў, шмат надаецца увагі, ну скажем, не рускаму, а расійскаму некаму трэку у тваім жыцці. Гэта і сустрэчы, размовы там з расійскімі літаратарамі, пісьменнікамі, і вучоба у расійскім літаратурным інстытуце, і нейкія расійскія літаратурныя, что там, як яны называюцца, это семінары, фестывалі. Да, фестывалі, семінары і ўсё такое. Я разумею, что там постфікшн, аўтафікшн, там ці яшчэ што-небудзь, але ну трэба ж улічваць пэўную кан'юнктуру часу. Ну ці трэба сёння беларусам тыкаць вось гэтую іх, ну у тым ліку пэўную блізкасць, там не блізкасць, але сувязі з расейшчынай этой. Ну, слухай, я не пагаджуся, що там шмат гэтага, да? Там... Ну, я вот на выпадковай старонцы адкрыў перад гэтым. Я шчыра прызнаюся, я кнігу гэтую не чытаў, таму што вось у арыгінальным, а не з заміроўскай унутры тэкстам я яе атрымаў вот сёння толькі ў рукі, раней не было магчымасці. І раз і натрапіўся на твой прыезд у Крым, Крым гэта да, дзе ты рассказываешь про тое, што ён там больш рускі, чым украінскі. Ну,
что я там адчу, то я там и рассказываю. Не, ну, карацей, гэта такі дзіўная такая штука, что ну, аўтар ён не мусіць гэтую кан'юнктуру ўлічваць, але ну ясна, калі гэта ўсё пачало, я ж гэтую кніжку пісаў, калі паглядзець, там у канцы напісана з 2020 по 2023 год, так, то бок гэта весь гэты разлом ён здарыўся якраз тады, калі я на сярэдзіны гэтай кніжкі быў. І насамрэч, у прынцыпе, я увогуле думала, навошта увогуле пісаць не тое, што гэтую кніжку, а увогуле навошта пісаць кніжкі, калі такая штука, ну, калі такой трындзец вакол. Вось, але я ўзяў сябе ў рукі, я падумаў, што трэба яе дапісаць, і каб яе дапісаць, я павінен быў сабе сказаць, што ну, там аўтар, які яе піша, ну, то бок не я, там же нейкі чалавек, які распавядае гэтую історыю, ён жыве ў 2000 дзесьці, ну, там, 13-м, напрыклад, годзе, ён там заскоквае ў 16-й, то бок ён нічога не ведае пра тое, што адбудзецца потым. Вось, і таму ён апісвае там і Польшчу, ён апісвае там і Украіну, ён і украінскіх літаратараў ён апісвае таксама. І не памятаю, польскіх, напэўна, не апісвае. Вось, ну, і у мяне яшчэ ёсць прыклад аднаго пісьменніка, але выбачаюся за тое, што ён таксама крыху расійскі, это Михаил Зошченко, ну, савецкі ён пісьменнік, насамрэч. Вось, і ён нават пацярпеў за тое, што ён у часы Другой сусветнай вайны пісаў кніжку таксама, якая, ў прынцыпе, можа падлягаць азначэнню аўтафікшн. Ён пісаў кніжку перад узыходам сонца, ну, згадываў там сваё дзяцінства там, ці штосьці, якое ён думаў, што паўплывала на яго ментальны стан, і ну, ён насамрэч кажа, што да, я ведаю, што зараз вайна, але ну, я павінен закончыць гэтую кніжку. Вось, і ну, а потым яго там за гэта там па галоўкі не пагладзілі за гэтую кніжку, карацей. Спадзяюся, мяне пагладзяць. Классно и весело живут дымсилы из Беларуси. Книжки, юмор, думают, лупцевать ли палкой того ти іншего. Какая беззаботность, мать вашу. Яны робяць гэта лепш за мяне, а я буду рабіць тое, што я ўмею лепш за іх. Ці продать Франак гадзіннік, як ён абяцаў, вот так следовало бы написать. Ну, я вам скажу, спадар Попчик Опекс, ці як вас там правильно называть, так вось Франак Вячорка перадаў свой гадзіннік у Байсол, здаецца, і як там, што там ідзе з арганізацыяй аукцыёна, гэта ўжо можна наўпрост пісаць, скажем, Байсол ці Стрыжаку. Вот, разбираться. Гэтага не тычыцца, тут Франак яшчэ без гадзінніка. Да, да, ён яшчэ такі малады, без гадзінніка, так. Давай тады ўжо, паколькі я не магу, не чытаў кнігу, як уже прызнаўся, пакуль што не магу штосьці цытаваць і там сказаць, ну-ка патлумач мне вось за гэтую цытату, зробім гэта наступным разам, пакуль што дзе гэта можна прыдбаць. Так, гэтая кніжка прадаецца ўжо шмат дзе. Можна прыдбаць на нашым сайце, мяне няма, MNNM Store. Яна прадаецца ў кнігаўцы, яна прадаецца ў Варшаве, яна прадаецца ў краме «Букіністка» у Варшаве. Таксама яе можна знайсці праз наш сайт, можете з дастаўкай у любую частку свету заказаць, вот практычна ў любую. Яна прадаецца ў Берліне, магазин у краме Бабель, таксама крамы Бабель, гэта такая сетка, і яны ёсць і ў Тель-Авіве, моя кніжка таксама там ёсць, моя кніжка ёсць у Вене, напэўна, таксама ў гэтай краме. Потым у нейкіх крамах яна есть таксама у Злучаных Штатах. Вось, я ўжо не памятаю, якіх трэба. Ну, калі увогуле зойдзеце нашы соцсеткі, то можете там знайсці бліжэйшую да вас краму. Але, ў прынцыпе, я запрашаю на наш сайт. Мы адразу пакуем кніжку і дасылаем у любую частку свету. Павел, я бачыў у соцсетках, што ты ладзіў ужо такія прэзентацыі, сустрэчы з чытачамі.
якім цікава ўсё ж таки і тое что пішаш ты асабіста і тое что выдае выдавецтва мяне нема. Была ўжо сустрэча у Вільні што я бачыў і ў Варшаве. Так. Не атрымалася завітаць, але тым не менш дзе яшчэ было, як сустракалі людзі і дзе можа быць можна прыйсці паслухаць, пагаварыць, абмеркаваць. Ну пакуль што было моя кніжка прэзентавалася толькі ў Вільні, у Варшаве, пакуль што не было. Ну яна выйшла толькі вось у снежні, у студзені. Вось і ну былі класныя прэзентацыі, вельмі добрая прэзентацыя была ў Варшаве. Я нават не думаў, што столькі людзей прыйдзе, таму у нас такая невялікая была пляцоўка, туды нават усе людзі не змясціліся. Калі што будзе, ну сачыце за нашымі соцсеткамі, таму што у нас такога, мы маленькае выдавецтва, у нас няма такога планавання прям такого грунтоўнага, і таму мы неяк плануем там на 2 тыдні ўпярод. Дарэчы, ўсё ж таки, Павел, ты вот не адзін раз прыгадываў часам нашай сённяшняй размовы сваю папярэднюю кнігу, якая датычылася прэміі Г, і якая была названа такой, як это є правильно, таксічнай кнігай. Гэтая кніга наступная твоя, куды-небудзь прыязджаць, што-небудзь рабіць і з'язджаць, таксама прынамсі вось у тых літаратурных рэцэнзіях, якія мы ўжо бачылі, ну, на нашай ніве, да прыкладу, таксама, як я ўжо цытаваў, сцвярджае, што, як яшчэ раз, мне падабаецца это слово, трэба будзе выключа скрыгат у медыйных і багемных колах. Такое ўражанне, што нейкі не толькі таксічныя кнігі, але і сам па сабе такі таксічны літаратар. Вот саму падабаецца жыць з такім ужо з такой біркай, меткай. Слухай, не падабаецца, але журналісты яны хочуць неяк так штосьці як сказаць, дык сказаць, дык прыпячатаць. І ўвогуле, ну, я не лічу, што ўсё, што я пішу, гэта таксічна. Таксічны раман, ён не таму, што ён такі таксічны, што вакол яго ўсё вяне, да? А таму, што там, у прынцыпе, такія падзеі апісваюцца, ну такія даволі не вельмі прыемныя, так? Ну, гэта, як там гэтая прэмія арганізоўваецца і ўсё такое. І, у прынцыпе, ну, насамрэч, для людзей, якія працуюць у НГОшках беларускіх, яны у прынцыпе таксічнасць наших НГОшак яна вядомая. Ну в сэнсе не тое, да якіх яны мэтаў ідуць, да мэтаў яны класных ідуць, да? Але вось некаторыя перагібы на месцах, так унутры ось здараецца такія таксічныя штучкі, што адзін з аднім не паладзіць, там нейкая такая ў арганізацыі нейкія дзюры там, ну і ўсё такое. Вось. Ну я не адчуваю іміджу таксічнага літаратара насамрэч. Вось, толькі калі вось нейкую рэцэнзію открываешь і скрыт. Оказывается, что таксіст. Да. Але у прынцыпе, калі да мяне падыходзяць людзі, ці там пішуць, ці кніжку чытаюць, ці купляюць, гэтага пласту рэальнасці нібыта не існуе. Можа гэта і не рэальнасць, можа гэта просто медыйная рэальнасць, якая не ўплывае у прынцыпе на ўсё астатняе, што са мной адбываецца. Гэта просто такія людзі, якія просто чытачы, а не героі твоей кнігі падыходзяць, пішуць, там каментуюць, а вот... Да, а я пішу для простага чытача. Але пакутае ад гэтага Вячорка, Хаданович і ўсе астатнія вышэй пералічаныя. Дарэчы, Алексіевіч таксама дасталася, да? Да не дасталася, ніхто не пакутаюць, все нормально, всім падабаецца. Насамрэч, нават гэты таксічны, як ты кажаш, роман, ладно, это я так напісаў на вокладцы, нават ён, калі прайшоў час, вся таксічнасць з яго выйшла і засталася толькі мастацкасць. І тыя людзі, якія казалі, ввогуле не буду чытаць гэтую кнігу, яна мне, ну, в сэнсе не хачу пра гэта ўсё, пра гэтыя склокі нейкія чытаць. Вось гэтыя людзі зараз, я ад іх чую, што яны, напрыклад, перачыталі гэтую кнігу, ну, прачыталі гэтую кніжку і кажуць, блин, а добрая ж кніжка, добра, што ты яе напісаў. Вось, таму гэта такая ну, раскрываешь таксічна, а потым выветрылася і все. Ну, раскрываешь Facebook і читаешь чарговы беларускі срач. А тут раз открываешь книжку Антипова і как бы, ну, уже как бы у гісторыю срачаў трошку акунае. Калі ты ў гісторыях это читаешь, это уже не так таксічна, это на цябе не ўздзейнічае. Але, Паш, все ж таки, ну, я не ведаю, наколькі гэта
увогуле мусіць быць, не мусіць быць, але мы прывыклі з урокаў па літаратуры яшчэ того, што ну кніжка нейкая, любы твор мастацкі, ён павінен нейкую мараль несці. Павінен. Вот там нясе. Якую? Вот якая мараль вот з гэтага тэкста? Слухай, ну адна з маралей гэта ў прынцыпе пра ну гэта можа гучыць банальна, але пра пошук сабе. Гэты герой ён шукае кім яму быць, і ў канцы кніжкі ён гэта знаходзіць. Ну у прынцыпе гэта весь яго шлях да сябе. І я спадзяюся, што шмат хто з людзей таксама ці былі на гэтым этапе. Да, гэта не важна, што ну які гэта шлях, да? Сам гэты пошук ён у прынцыпе шмат каму можа быць цікавы. Вось. І я спадзяюся, што гэта закране людзей. Вось. Плюс апісанне часу. Насамрэч я у прынцыпе у беларускай літаратуры не шмат такіх кніжак, дзе можна акунуцца ў той час і адчуць яго. Вось. Я хацеў, каб у беларускай літаратуры такая кніжка была, і цяпер яна вось у нас ёсць. Мы можам ну ладно. Вот дарэчы, спрэчкі даўнія пра беларускую, мне словы трыгернулі, беларуская літаратура, каб у ёй было, і спрэчкі, а беларуская літаратура яна на якой мове ўсё ж таки павінна быць? Беларуская літаратура на якой мове? Да. Ой, якое пытанне? Ага, так. Не трэба зацягваць час. Цяжкое пытанне, но... Ну, глядзі, мы гэта літаратура на тых мовах, якія існуюць у Беларусі. То бок, напрыклад, і на ідыш таксама беларуская літаратура, як мы ведаем. Але зараз мы ідышу не ведаем, таму трэба перакладаць. Ты зараз параўноўваеш сябе з Мойшай Кульбакам, да? Конечно. Чаму не? Просто так склалася, мы не адмыслова там, не я трольнуць Пашу там не хацеў у этом сэнсе, там не ён там падбіраў. Так склалася, што вот мы прызначылі эфір на сёння, а потым высветлілася, што гэта ўсё ж таки дзень роднай мовы. А мы открываем кнігу, яна на рускай мове, але гэта беларуская літаратура. Там ёсць і на беларускай таксама. Вот. І я просто прыгадываю, вот вы слухаеце, як Паша выдатна валодае беларускай мовай. Заслухацца. Ён быў, ну, узначальваў фактычна, ну, так сказать, працаваў у беларускім пэне. І так бы, ну, адчуваў такой лагічны працяг, ну, хацелось бы і бачыць кнігу па-беларуску. Чаму? Шмат адказаў. Насамрэч я рабіў па-беларуску таксама, але вельмі шмат часу бы заняло зрабіць яе па-беларуску. Яе у прынцыпе трэба шмат чаго там перапісваць, бо шмат чаго завязана на гульні словаў і яшчэ чагосьці. Вось у мяне ёсць насамрэч 5 главаў гэтай кніжкі на беларускай мове таксама. Я абяцаю, што адну са сваіх наступных кніжак я напішу на роднай мове. Вось, і ўсё будзе класна. Вось. А ў прынцыпе я думаю, што ну гэтая размова зараз пра мовы, яна ну вось як мне казалі, што у кніжкі недарэчна там шмат нейкага расійскага кантэксту. Вось у кніжкі я думаю, што гэта можа быць. А ў жыцці ў прынцыпе ну зараз гэта абмяркоўваць неяк не час. Ну вось давайте пераможам нашага ворага і тады паразмаўляем. Мы зараз усе бачым, што прапаганда, усе гэтыя тэлеграмы і тыя з таго боку спрабуюць выцапіць любое што-небудзь, што можна даць магчымасць абліць брудам там не толькі дэмсілы, там не толькі там лідараў апазіцыі, але ўсіх беларусаў, якія знаходзяцца за мяжой, і ўсіх, хто выступае там супраць рэжыма. І тут вот как бы кніга з інсайдамі о дэмсілах, там некія інтымныя моманты, ўсё такое. Не думаешь, что зараз які-нибудь там канал Губазіка, там ці там Азарона какие-нибудь, а посмотрите, что тут вот, вся правда написана про этих извращенцев, как он это любіць у сваім стылі. Ну, па-першае, мне падаецца, яны не чытаюць, а калі яны гэтую кніжку прачытаюць, яны просто перайдуць на наш бок, і гэта такі траянскі конь. Ты наш, ты Штирлиц от літаратуры. Дзякуй вялікі, Павел Антипов. На заканчэнне, чаго чакаць яшчэ ў бліжэйшы час ад выдавецтва «Мяне няма»?
ад выдавецтва мяне няма, можна чакаць, я ўжо зараз магу сказаць, мы робім зараз новую кніжку у Владзіміра Сцяпана. Вось, і таксама мы робім кніжку, каго не магу сказаць, бо гэта будзе вельмі такая кніжка пра падзеі ў Беларусі, а чалавек, які напісаў, жыве ў Беларусі, таму яго імя і прозвішча мы даведаемся таксама пасля перамогі. Любіце вот гэтае ўсё выдавецтва мяне няма, кніга куды-небудзь прыязджаць, заміроўская кніга таксама, пачытаць назву, так знаешь, не ціхі дон які-небудзь там і не это самае людзі на балоце, а тоже назва яшчэ прыдумай, паспрабуй. І тут аўтар, якога нельга называць. Так. Ну, у нас увогуле, у нас выдавецтва мяне няма, у гэтым выдавецтве выйшла кніжка, якая называецца «Мяне няма», выдавецтва ў Варшаве, у нас кніжка пад назвай «Варшава». Вось я адзін з заснавальных выдавецтва, і таксама выйшла кніжка пад маім імем. Ну, карацей, мы, у прынцыпе, ўсё гэта перабяром, усе гэтыя найменні, і все. Ну а сам-то чарговае вот куды-нибудь приедешь, чарговае что-нибудь такое утворыш і з'едзеш, і по выніку что застанецца? Чакаць новой кнігі? Чакаць, але не хутка. Бачыш, я гэтую пісаў 5-4 гады, і потым год выдаваў яшчэ. І, ну, карацей, але я пастараюся як мага хутчэй напісаць, але я пакуль яшчэ не пачаў. З інтымнымі момантамі будзе? Ой, вельмі інтымныя моманты пра сямейнае жыццё і ўсё такое, як мы ўсе любім. Вот так вот. Ну, таксічны літаратар у сваім стылі, там самы таксічны літаратар, ну, у нас же все самыя, як звычайна. Ось, ну что ж, самая белорусская Еврорада развитывается с вами. Подписывайтесь на YouTube канал Еврорада. А вот тут есть посылочка у нашей комментаторской адразу на сторонку выдавецтва «Мяне няма». Можете знайсці и здабыть вось гэтую таксічную кнігу, добрую, вельмі добрую таксічную кнігу з інтымнымі момантамі, якіх няма, і пачытаць яе. Дзякую ўсім вялікі, да сустрэчы, жыве Беларусь.